Добры дзень, паважаныя гледачы, паважаныя дзеці. Сёння мы з вамі будзем пісаць дыктант «Родныя назвы». Запішыце, калі ласка, пасярэдзіне. Родныя назвы. А зараз уважліва слухаем тэкст. Хто з нас не цікавіўся, адкуль узяліся яго імя, прозвішча, назва роднай вёскі, горада? Васіль Вітка пра гэта пісаў так. Як вядома, род і народ яднаецца адным дарагім словам — радзіма. Іван Мележ ніколі не забываў сваё роднае Палессе, аблогі яго балот і пушчаў, сакавітую зеляніну шырокіх прыпяцкіх і прыдняпроўскіх лугоў, багацце рачулак і азярын, раздолле ўрадлівых палёў і духмяных садоў. Самымі дарагімі і незабыўнымі былі ў яго ўспаміны пра сваю радню, самабытных, непасрэдных і шчырых землякоў-палешукоў, непаўторныя Глінішчы, Юравічы, Тур'ю. Шырока выкарыстоўваў у сваіх творах беларускія ўласныя назвы Якуб Колас. Для класіка нашай літаратуры вялікая радзіма паўставала ў вобразах роднага краю. Праз усё жыццё звяртаўся наш пясняр да сваёй калыскі, песенна-казачнага Нёмана, адкуль струменіла жывая крыніца ўсёй яго творчасці. А такія назвы, як Мікалаеўшчына, Акінчыцы, Альбуць, Ласток, жывуць у памяці ўсіх, хто яшчэ са школьнай парты далучаецца да неўміручасці спадчыны паэта. І так, а зараз все равно радочка пачынаем пісаць першы сказ. Хто з нас не цікавіўся, адкуль узяліся яго імя, прозвішча, назва роднай вёскі, горада? Чырвоны радочак. Хто з нас не цікавіўся, адкуль узяліся яго імя, адкуль узяліся яго імя, прозвішча, назва роднай вёскі? Горада. Правяраем першы сказ. Хто з нас не цікавіўся, адкуль узяліся яго імя, прозвішча, назва роднай вёскі, горада? Васіль Вітка пра гэта пісаў так. Як вядома, род і народ яднаецца адным дарагім словам — радзіма. Васіль Вітка пра гэта пісаў так. Васіль Вітка пра гэта пісаў так. Як вядома, род і народ яднаюцца адным дарагім словам. Радзіма. Васіль Вітка пра гэта пісаў так. Як вядома, род і народ яднаецца адным дарагім словам — радзіма. Чырвоны радочак. Іван Мележ ніколі не забываў сваё роднае Палессе, аблогі яго балот і пушчаў, сакавітую зеляніну шырокіх прыпяцкіх і прыдняпроўскіх лугоў, багацце рачулак і азярын. Раздолле урадлівых палёў і духмяных садоў. Итак, шырына радочка. Пишем. Иван Мележ. Ніколі не забываў. Сваё роднае Палессе. Аблогі яго балот, аблогі яго балот і пушчаў. Сакавітую зеляніну, сакавітую зеляніну шырокіх прыпяцкіх і прыдняпроўскіх лугоў. Сакавітую зеляніну шырокіх прыпяцкіх і прыдняпроўскіх лугоў, багацце рачулак і азярын, багацце рачулак і азярын, раздолле ўрадлівых палёў, раздолле ўрадлівых палёў і духмяных садоў. Проверяем сказ. Іван Мележ ніколі не забываў сваё роднае Палессе, аблогі яго балот і пушчаў, сакавітую зеляніну шырокіх прыпяцкіх і прыдняпроўскіх лугоў, багацце рачулак і азярын, раздолле ўрадлівых палёў і духмяных садоў. Самымі дарагімі, незабыўнымі былі ў яго ўспаміны пра сваю радню, самабытных, непасрэдных і шчырых землякоў-палешукоў, непаўторныя Глінішчы, Юравічы, Тур'ю. Самымі дарагімі і незабыўнымі былі ў яго ўспаміны пра сваю радню. Самабытных, непасрэдных і шчырых, самабытных, непасрэдных і шчырых землякоў-палешукоў. Непаўторныя Глінішчы, Юравічы, Тур'ю. Проверяем сказ. Самымі дарагімі, незабыўнымі былі ў яго ўспаміны пра сваю радню, самабытных, непасрэдных і шчырых землякоў-палешукоў, непаўторныя Глінішчы, Юравічы, Тур'ю. Чырвоны радочак. Шырока выкарыстоўваў у сваіх творах беларускія ўласныя назвы Якуб Колас. Чырвоны радочак. Шырока выкарыстоўваў у сваіх творах беларускія ўласныя назвы Якуб Колас. Шырока выкарыстоўваў у сваіх творах беларускія ўласныя назвы Якуб Колас. Для класіка нашай літаратуры вялікая радзіма паўставала ў вобразах роднага краю. Для класіка нашай літаратуры вялікая радзіма паўставала у вобразах роднага краю. Для класіка нашай літаратуры вялікая радзіма паўставала ў вобразах роднага краю. Праз усё жыццё звяртаўся наш пясняр да сваёй калыскі, песенна-казачнага Нёмана, адкуль струменіла жывая крыніца ўсёй яго творчасці. Праз усё жыццё звяртаўся наш пясняр да сваёй калыскі. Песенна-казачнага Нёмана, адкуль струменіла жывая крыніца, адкуль струменіла жывая крыніца усёй яго творчасці. Правяраем сказ. Праз усё жыццё звяртаўся наш пясняр да сваёй калыскі, песенна-казачнага Нёмана, адкуль струменіла жывая крыніца ўсёй яго творчасці. А такія назвы, як Мікалаеўшчына, Акінчыцы, Альбуць, Ласток, жывуць у памяці ўсіх, хто яшчэ са школьнай парты далучаецца да неўміручасці спадчыны паэта. З вялікай літары пачынаем пісаць новы сказ. А такія назвы, як Мікалаеўшчына, Акінчыцы, Альбуць, Ласток, Жывуць у памяці ўсіх. Хто яшчэ са школьнай парты? Хто яшчэ са школьнай парты? Далучаецца да неўміручай спадчыны паэта. Далучаецца да неўміручай спадчыны паэта. Правяраем сказ. А такія назвы, як Мікалаеўшчына, Акенчыцы, Альбуць, Ласток, жывуць у памяці ўсіх, хто яшчэ са школьнай парты далучаецца да неўміручай спадчыны паэта. А зараз правяраем увесь дыктант. Родныя назвы. Хто з нас не цікавіўся, адкуль узяліся яго імя, прозвішча, назва роднай вёскі, горада? Васіль Вітка пра гэта пісаў так. Як вядома, род і народ яднаецца адным дарагім словам – радзіма. Іван Мележ ніколі не забываў сваё роднае Палессе, аблогі яго балот і пушчаў, сакавітую зеляніну шырокіх прыпяцкіх і прыдняпроўскіх лугоў, багацце рачулак і азярын, раздолле ўрадлівых палёў і духмяных садоў. Самымі дарагімі і незабыўнымі былі ў яго ўспаміны пра сваю радню, самабытных, непасрэдных і шчырых землякоў-палешукоў, непаўторныя Глінішчы, Юравічы, Тур'ю. Шырока выкарыстоўваў у сваіх творах беларускія ўласныя назвы Якуб Колас. Для класіка нашай літаратуры вялікая радзіма паўставала ў вобразах роднага краю. Праз усё жыццё звяртаўся наш пясняр да сваёй калыскі, песенна-казачнага Нёмана, адкуль струменіла жывая крыніца ўсёй яго творчасці. А такія назвы, як Мікалаеўшчына, Акінчыцы, Альбуць, Ласток, жывуць у памяці ўсіх, хто яшчэ са школьнай парты далучаецца да неўміручай спадчыны паэта. Дзякуй за ўвагу, усяго добрага!